Казки на слушна. Як чароўны напой рабіў зайца хітрым. Казка. Аўтар Аркадзь Журавлёў. Неяк лясныя жыхары паспорылі, што ў зайца ні кроплі хітрасці няма. І так паспрачаліся, што ледзьве не пабіліся. Каб не было яе гэтай самай хітрасці, то касому прыйшлося б нясмачна ў першы дзень палявання. Тады прыскакаў да яблыневых, сечаных загадзя гаспадаром галінак амаль на самую макушку стрэльбы. Нават не чакайце, сенсацыі не будзе. Касы прыскакаў побач, носам павёў і шукае ветру ў полі. А то гаспадар зарад увесь усмаліў бы ў яго беласнежнае футра. А ён як скакануў у поле, так і бачылі яго. У лясной канторы таксама зайца лічаць сціплым і тым, хто вядзе здаровы лад жыцця. І сем'янінам прыкладным таксама. І сапраўды, як не месяц, касы прыкладна сябе паводзіць. І толькі надарыўся дзень народзінаў барсука, як заяц насюрпаўся чароўнага напою да самай ікаўкі. Думаеце, падарунак імянінніку прынёс? Не, казаў, што не паспеў захапіць. Хіба гэта не хітрасць? А калі заяц не п'е чароўнага напою, то сапраўды сціплы, ціхі і нават культурны. Але калі хоць крышачку вып'е яго, адкуль што возьмецца? Ад былой сціпласці культуры не застаецца і ўспаміну. Спачатку заяц пачынае лаяць усіх і ўсё ў лесе, дзе ўсё атрымаў для спакойнага і прыстойнага жыцця сям'і і навучання сваіх дзетак, дзе атрымаў і утульнае жытло, і прызнанне на працы, і магчымасць рэалізаваць сябе як добрага работніка, асабліва не напружваючыся. Усё ведае, як павінна быць, нават кулакамі пагражджае. І так заўжды. Ну, што гэта за жыццё, скажаце? Вось у іх. І вось аднойчы, перад выхаднымі, зайчыха забрала малых і павяла іх на другі канец лесу да бабулі. А заяц, як звычайна, накуляўся чароўнага напою, палаяў усіх, каго ведаў, ці толькі чуў, апошнімі словамі. Прылёг ля пянька і задумаўся. Што б такое ўтварыць, каб запомнілі? Думаў, меркаваў і вырашыў ударыць ва ўсе цяжкія. Ат, была не была. Хіба гэта не хітрасць? І патэлефанаваў ласцы у шыкоўным белым кажушку і з манлівым белым хвосцікам. Ён усхапіўся, набраў нумар і сказаў: «Прывітанне, скажыце, калі ласка, хто на провадзе?» «А хто вы?» – перапыталі ў трубцы. «Барсук», – слусіў заяц. «Я хацеў бы пагаманіць з ласкай». «Ласка слухае». «Ды гэта ты, маё шчасцейка, а я цябе адразу не пазнаў. Даўно хацеў сказаць табе, што не магу без цябе. Усе мае думкі толькі аб сустрэчы з табою. Прашу, не адкажы ў спатканні». У трубцы ўздыхнулі. Барсук-заяц падумаў, што сціплая ласка не можа асмеліцца. Гэта распаліла яго яшчэ болей. «Любая», – горача зашаптаў ён у трубку. «Любая? А як жа жонка, не любая ўжо?» «Ат, не будзем пра гэта, у нас хутка ўсё скончыцца, а зараз яна з дзецьмі у яе маці. А ці не забыўся мой жвавенькі дзядулька, што я маладзейшая за цябе на 20 год? Вось толькі пра гэта не трэба, мне ўсё роўна, я цябе кахаю, чуеш? Ну, калі так, слухаю сябе, мой барсучок. І я для цябе што заўгодна зраблю. Хочаш, падарунак табе зраблю, калье з брыльянтам. А хочаш і на курорт махнём, за мяжу, зразумела. Так не хапае новых ураджанняў, душэўнага спакою і жаночай ласкі. Мне сняцца па начах твае прыгожыя вочы і мяккая шэрстка. Я трызню табою. Калі ты не прыйдзеш сёння ўвечары пад кучаравую елку, і я налажу на сябе лапы. Ну навошта такія ахвяры? Насмешліва запыталіся ў трубцы. Ты ж ведаеш, я сама дастатковая дзяўчынка, і ты павінен адпавядаць. Я разумею, любая. Глядзі, дарагі мой барсучок, калье з брыльянцікам на жаночы дзень чакаю. І не жартуй са мной. Не залішняй была б яшчэ вельмі карысная і патрэбная рэч.
такая мяккая і прыемная. Яна патрэбна любой прыстойнай жанчыне. А тое у мяне ўсяго адна. Догадаешся сам. Аревуар. Заяц быў на сёмым небе ад выхаванасці і адукаванасці новай выбранніцы. Ён скакаў ад радасці і выкрыкваў: кожнаму сваё. А ў яго душы аркестр іграў вальс, амурскія хвалі. Калі б заяц не піў свой чароўны напой, то адразу пазнаў бы гэты голас, але ж напой рабіў сваю справу. З нецярпеннем чакаю цябе, моя любая, пад кучаравай елкаю, цалую 1000 разоў цябе і твае лапкі. Хіба гэта не хітрасць? Улюблёны паклаў трубку і пайшоў на спатканне. Ласкі яшчэ не было. Спазняецца, цану сабе набівае, прамармытаў касы. Ён прытуліўся да дрэва і неўзабаве задрамаў. Раптам нехта пакратаў яго за вуха. Спрасонку яму здалося, што гэта жонка. Разлаваўся заяц. Пайшла прэч, я цябе разлюбіў. І прачнуўся ад уласнага крыку. Але што гэта? Заяц не паверыў сваім вачам. Перад ім стаяла ліса. Так, тая самая сінявокая ў каротенькай спаднічцы Петрыкеўна, якая працавала начальніцай у лясной канторы, дзе і заяц. Дык вось які барсук ласкам спатканне прызначае. З'едліва сказала рыжая. Эх ты, мяне хацеў абвесці. Будзе мне што тваёй жонцы паведаміць. І каб да хаты мчаўся, да дзяцей. Чуў, начальніца. І як даў лататы, колькі духу меў панёсся ад кучаравай елкі. Але хіба ад лісы ўцячэш? На кожнага такога хітрага аматара заўсёды знойдзецца такая хітруня, як ліса. Казка наслушна.